Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Паважайце даступнае асяроддзе, паркуйцеся па правілах і пакідайце тратуары свабоднымі. З якімі цяжкасцямі на вуліцах горада сутыкаюцца людзі з інваліднасцю. Дом без пажару. Спецыяльнае прафілактычнае мерапрыемства Міністэрства па надзвычайных сітуацыях пройдзе на гэтым тыдні на тэрыторыі Аляхновіцкага сельвыканкама. За адною думкою аб шчасці Беларусі рэспубліканскае свята песні, паэзіі і народных рамёстваў адбылося ў купалаўскім мемарыяльным запаведніку «Вязанка». Новае ў зямельным заканадаўстве. У чэрвені ў Беларусі прыняты закон па пытаннях рэгулявання зямельных адносін. Змены спрашчаюць правілы землекарыстання і пашыраюць паўнамоцтвы мясцовых уладаў. Новаўвядзенні таксама даюць дадатковыя магчымасці ў рамках земельнай амністыі, легализации самовольно занятых участков. Расширяются основания для применения земельной амнистии за счет распространения ее также на случай самовольного занятия земельных участков для выращивания сельскохозяйственных культур и размещения нестационарных объектов. Закрепляется право исполкомов в рамках земельной амнистии в определенных случаях предоставлять земельные участки в размерах, превышающие установленные законодательством предельные размеры, а также земельные участки, самовольно занятые с отступлением от утвержденных градостроительных проектов детального планирования. Исполкомы наделяются правом предоставлять рассрочку внесения платы за право легализации самовольно занятых земельных участков на срок до 5 лет. Устанавливается ранее возможность льготного приобретения, установленная ранее возможность льготного приобретения земельных участков с понижающим коэффициентом в частную собственность или аренду продлевается до 1 января 2028 года по аналогии со сроком окончания действий земельной амнистии. Кататься і паркавацца па правілах. Электрасамакаты адносна нядаўна з'явіліся на вуліцах нашага горада і знайшлі сабе шмат прыхільнікаў. Такі від транспарту атрымаў статус сродку персанальнай мабільнасці. Ён дазваляе хутка рухацца па горадзе. Моладзь і дарослыя актыўна выкарыстоўваюць электрасамакаты для паездак на работу ці да месца вучобы, для прагулак. По тратуару дазваляецца ехаць з хуткасцю не больш чым 10 км у гадзіну, а кіраваць можна з 14 год без суправаджэння дарослых. Але праехаць акуратна сярод пешаходаў – гэта яшчэ не ўсё. Патрэбна навучыцца і правільна прыпаркоўваць самакат пасля паездкі. У горадзе ствараецца шмат элементаў даступнага асяроддзя для фізічна аслабленых людзей. Але тыя, хто кіруе электрасамакатамі, сваёй няўвагай ствараюць перашкоды для іншых. Не оставляйте, пожалуйста, самокат поперек пешеходной дорожки. Не оставляйте также, когда пешеходная дорожка только начинается или напротив личного проема около магазина. Так как незрячие и опорно-двигательные люди, они проходят и могут не заметить вами оставленный самокат. Особенно, когда он стоит поперек прохода. На территории Молодеческого района проживает свыше 300 человек, передвигающихся с помощью инвалидных колясок, свыше 500 человек с инвалидностью по зрению. Электросамокаты оставляют посреди тротуаров, у пандусов, посреди пешеходных дорожек, перегораживая путь. Для незрячих и слабовидящих людей это довольно опасно, может приводить к падениям и травмам. Для людей на инвалидных колясках это огромное препятствие. Приходится ждать либо пока кто-то поможет, либо разворачиваться и искать другой путь, который может быть гораздо длиннее. Граждане, которые передвигаются на электросамокатах, должны помнить, что тротуары и пешеходные дорожки – это общее пространство, где каждый имеет право передвигаться безопасно и комфортно. Ёсць заўвагі і да вадзіцеляў аўтамабіляў. На паркоўках вызначаны месцы для транспартных сродкаў людзей з інваліднасцю. І з гэтым вялікіх праблем не ўзнікае. Сітуацыя ў іншым. Часам вадзіцелі проста не могуць разлічыць адлегласць ад машыны да тратуара. І гэта таксама стварае нязручнасці для тых, хто мае парушэнне зроку ці рухаецца на колясцы. Асабліва, калі пешаходная дорожка недастаткова шырокая. Просьба к водителям личного транспорта, когда вы паркуете автомобили около пешеходной дорожки, не оставляйте, пожалуйста, так, чтобы ваш пандус, бампер автомобиля или прицепы заезжали на пешеходную дорожку. Мы незрячие люди, идем с помощью ориентируемся тактильной спойной трость. Трость, она может проскользнуть под ваш бампер
колесо, но верхняя часть тела человека, она зачастую врезается в ваш выступающий автомобиль. И незрячий получает травму, калечит себе лицо, голову, и приходится ходить, скажем так, не очень комфортным внешностью. Правильна прыпаркаваць транспартны сродак – гэта, напэўна, не самая складаная задача для тых, хто кіруе электрасамакатамі ці аўтамабілямі. Але ад гэтага дзеяння залежыць у канечным выніку і здароўе, і настрой тых, хто адносіцца да катэгорыі фізічна аслабленых людзей. На тэрыторыі Аляхновіцкага сельвыканкама на гэтым тыдні пройдзе спецыяльнае прафілактычнае мерапрыемства Міністэрства па надзвычайных сітуацыях «Дом без пажару». Яно стартуе 15 і прадоўжыцца да 19 ліпеня. Мэта – не дапусціць пажараў у жылым фондзе і прадухіліць гібель людзей. Упор зробіць на індывідуальную работу. Супрацоўнікі Маладзечанскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях наведаюць мясцовых жыхароў, ацэняць стан дамоў і кватэр з пункту гледжання пажарнай бяспекі, а таксама падрабязна раскажуць, да якіх трагедый прыводзіць невыкананне правілаў бяспекі. Важна таксама нагадаць аб неабходнасці устаноўкі аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў. Асноўную ўвагу ў ходзе прафілактычнай работы нададуць самым уразлівым катэгорыям насельніцтва. З адною думкаю аб шчасці Беларусі рэспубліканскае свята песні, паэзіі і народных рамёстваў адбылося ў Купалаўскім мемарыяльным запаведніку «Вязанка». Аб усім больш падрабязна ў нашым наступным рэпартажы. Купалаўскі мемарыяльны запаведнік быў створаны да 90-годдзя з дня нараджэння песняра, а музей першых наведвальнікаў прыняў неўзабаве пасля вайны ў 1948 годзе. І з таго часу ідуць і едуць у Вязанку людзі розных узростаў, нацыянальнасцяў і прафесій. Летась, напрыклад, сюды завітвалі наведвальнікі з Венесуэлы, Кітая, Казахстана. Прыхільнікі творчасці паэта слухаюць аповед экскурсавода, просяць пачытаць вершы Купалы, старэйшыя адчуваюць ностальгію па сваім маленстве, калі трапляюць у пакой, дзе ёсць абразы пад вышытым ручніком, калыска, даматканыя посцілкі і драўляная самаробная мэбля. А яшчэ гучыць песня «Малітва» на словы песняра у выкананні Мулявіна. За мінулы год до нас прыязджала каля 21 тысячы наведвальнікаў. Вось мы сустракаем усіх гасцей, экскурсій праводзім, праведзена іх больш чым 500, так, экскурсій. Вот. А яшчэ нашу Вязанку ведаюць і моладзь. Прыязджае вясной, і у нас бывае такое свята гукання вясны. Восенью у нас бывае свята такое традыцыйнае багач з усімі нацыянальнымі такімі вот атрыбутамі. Яшчэ студэнты, філолагі нашага універсітэта злёт у нас тут праводзяць у траўні, а яшчэ ў Маладзечна едуць на фестываль песні, паэзіі, паэты, пісьменнікі. І таксама ў нашай Вязанцы праводзіцца такая літаратурная пляцоўка. На Купалаўскае свята традыцыйна высаджваецца літаратурны дэсант. Пісьменнікі і паэты прыязджаюць сюды не толькі на афіцыйнае мерапрыемства ў першай дэкадзе ліпеня. Гэта зямля прыцягвае ўсіх творчых людзей, дзе можна любавацца краявідамі, адпачыць пад кронамі густых дрэў, пакласці кветкі перад помнікам песняру. Са сцэны гучаць і прывітальныя словы, і новыя вершы народнай матчынай мове Купалы. А на палотнах мастакоў, якія з задавальненнем тут устройваюць сабе пленэры, наведвальнікі пазнаюць знаёмыя краявіды. Янка Купала навогул адносіцца да тых асоб, чыя творчасць належыць не толькі нам, беларусам, яна належыць да сусветнай спадчыны. І бываць на радзіме Купалы гэта заўсёды свята. Сёння я прыехала на радзіму Купалы да яго дня нараджэння не з пустымі рукамі. Прыехала з творчай справаздачай. Гэта кніжка ў святле жоўтай лотаці, дзе сабраныя філасофскія вершы, прысвечаныя малой радзіме. Вязанка – одно з моих найлюбімейшых месцаў у Беларусі, таму што гэта месца вельмі гістарычнае, і оно заўсёды натхняе. Сюды прыязджаем мы з мастакамі на пленэры, сюды прыязджаем на свята, каб паслухаць беларускую мову, каб паслухаць новыя вершы сучасных паэтаў, каб паслухаць цудоўную беларускую музыку.
Са свята ў вязанцы немагчыма адправіцца дамоў без сувеніра ці падарунка. Майстры, якія працуюць з металам, дрэвам, керамікай, шклом і ніткамі, заўсёды стараюцца не прапусціць свята ў вязанцы, каб і на іншых паглядзець і сябе паказаць. І кожны ўпэўніцца, зямля наша на таленты не бяднее. А можна набыць кнігу з аўтографам аўтара, можна паўдзельнічаць у майстар-класах па пляценню купальскіх вянкоў. І нават спорны ліпеньскі дождж не стаў перашкодай для тых, хто хоча дакрануцца душою і сэрцам да сваёй спадчыны. Кожны год мы прыязджаем у вязанку да гэтай хатцы, да янкі купалы, каб паслухаць пісьменнікаў, сплесці гэтыя цудоўныя вянкі, насладзіцца гэтымі краявідамі, возерам, натхніцца на будучае наша жыццё, атрымаць нейкія сабе сілы, крылы ззаді і ісці ўперад. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэц, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.